Практычная частка выязного пасяджэння пачалася з наведвання сельскагаспадарчых прадпрыемстваў Іванаўскага района. Першы адрас – малочна-таварны комплекс адкрытага акцыянернага таварыства «Гарбаха». Галоўная стаўка на гэтым прадпрыемстве на жывёлагадоўлю. Агульны статак тут амаль 3500 галоў. З іх больш за 1000 малочны. Сярэдні ўдой ад каровы без малога 7000 літраў, сярэднесутачная прыбаўка ў вазе 777 грамаў. Рэнтабельнасць больш за 76%. На добры вынік у жывёлагадоўлі можна разлічваць толькі пры безумоўным выкананні тэхналогій. Выснова подтвержденная практикой. Если мы считаем, что мы разнотравьем будем закладывать и получим результат, его не будет. Нам надо выходить на высокопродуктивные белковые травы. Значит, понятно, что это надо иметь клевер, надо иметь люцерну. Значит, это первое. Состав. Второе – это качество заготовки. У ліку першачарговых задач пашырэнне плошчаў шматгадовых трав и насыщение кормового стола бобовыми компонентами. Для выполнения данной задачи, конечно, уже ведется работа. Мы сегодня ведем работу по приобретению централизованных семян люцерны, что позволит нам расширить практически в 2 раза те площади, которые у нас есть люцерны, мы практически можем в 2 раза увеличить. Будет же, конечно же, ставка все-таки по ведению кормопроизводства. Это и многолетние травы, это и сохранность их, и качество их заготовки. Машинно-тракторный парк гэтага прадпрыемства ўжо праходзіць тэхагляд. Тэхніка практычна готовая выйти ў поле. В плане все-таки прохождения техосмотров полностью определены по всей линии. Все районы определены, график прохождения. До середины марта месяца практически вся техника пройдет технический осмотр и будет допущена к проведению полевых работ. Магчымасці ў павышэнні эфектыўнасці работы жывёлагадоўчай галіны разглядалі і на вопыце комплексу сачыўкі адкрытага акцыянернага таварыства «Бакунова». Дэталёвы разгляд тэмы працягнуўся ў зале Іванаўскага райвыканкама.